Цены на коммунальные послуги у Беларуси імкнуцца утрымаць. Резкага росту тарыфаў не чакаецца. Уздым цен будзе толькі планавы, запэўніваюць камунальныя службы. Звычайна ён адбываецца два разы на год – з 1 студзеня і з 1 чэрвеня. Так, на пачатку лета плануецца толькі павелічэнне тарыфу на цяпло. У першую чаргу гэта адаб'ецца на кошце за падагрэў вады, паколькі плата за ацяпленне будзе налічвацца толькі з пачатку ацяпляльнага сезона. Законодательно у нас установлен ежегодный небольшой рост тарифов в районе 5 долларов. Вот. И это пороговое значение превышать мы пока не планируем. На сегодняшний день планируется также уход от привязки к долларам, к 5 долларам. Вот. И тарифы планируется привязать к стоимости базовой величины, половине базовой величины. На сённяшні дзень тарыфы ЖКГ фарміруюцца на аснове сабекошту. Прычым усе лічбы правяраюцца і кантралююцца на ўзроўні міністэрства. Да таго ж, камунальныя службы рэгулярна праводзяць мерапрыемствы па мінімізацыі кошта на свае паслугі.